Мы так не хотели помирать. Мы так не хотели помирать. Цішыня ля жалобнай сцяны у мястэчку пад назваю Боркі. Тут ахвяры мінулай вайны неадлучна стаяць на пагорку і глядзяць праз сівыя гады на сучаснасці мірныя з'явы у надзеі, што свет назаўжды адцураецца дзеяў крывавых. Разарваны з'яднаныя рукі і знясіліў у роспачы дол, і з надрывістым выючым гукам смерць засеў пачала навакол. Загудзела зямля, застагнала, без аратах самлелі палі, гора ў кожны куток завітала, зазірнула да кожнай сям'і. Уздоўж вуліц былых, нібы свечкі невыказнага гора званы, сіратлівых абсмаленых печаў камяны, камяны, камяны. Сум і попел разносіць дарогі да сівелага неба мяжы. Душы спаленых прагнуць да Бога. Зберажы, зберажы, зберажы. Ойча наш, да цябе на нябёсы ў пакоры звяртаюся я. Ад бяссэнсавых лютых забойстваў збаві, Госпадзе, людзі твая. Божа любы, заўсёды, павер мне, будзе ліцца малітва мая. Толькі ты ад вайны і бязвер'я збаві, Госпадзе, людзі твая.